Бібліятэкары Гродзенскай вобласці далучаюцца да акцыі «Чытаем разам» творы Уладзіміра Караткевіча. Урывак з твора Уладзіміра Караткевіча «Чазенне». Ён бег з апошніх сіл, бо разумеў, яшчэ некалькі хвілін і ўсё будзе скончана. Не было чым дыхаць. Навісла нізкае, як рукой дастаць лілова-чорнае неба. І выцягнутыя туманныя языкі, валокна дыму, імчалі насустрач, у апошні, здаецца, момант, абгінаючы твар. А за градою, у бухце, смяротна, страшна, тужліва крычала, падыходзячы да берага, самотная субмарына. Ён ведаў, там цішыня, толькі некалькі людзей бязгучна і млява цягнуцца па пірсе, адганяючы з бранспойтаў гэты дым, гэты пыл, гэты сухі туман. А ён усё ідзе, а вакол у цішыні гэты крык. Яны беглі не таму, што небяспека пагражала ім адным. Невядомае пагражала ўсім, і яны імчалі, каб папярэдзіць людзей. А людзі былі ў тым будынку наперадзе, на самай градзе ўзгоркаў, там, дзе яна абрываецца ўніз, да мора. Сябар цяжка тупа побач, велізарны сілуэт на чорным небе. Гэта быў дзіўны, няветлы, змрочны будынак. Увесь як крышталь, не то палац, не то замак. Сябар не ведаў, што сявярын бяжыць туды не толькі таму, што там людзі. Сярод людзей была жанчына, страх за якую раздзіраў сэрца. Папередзіць і тады яна, і ўсе яны схаваюцца і, можа, выжывуць. Ад замка вялі ўніз травяныя партэры. Не чатырохкутныя, а нібыта паловы выцягнутых авал з акругленымі канцамі ўніз, адзін над адным, як рыбіна луска. І не зялёныя яны былі, а фіялетавыя, ад водсветаў з неба. Ужо не ставала сілы. А над гарызонтам паступова, яшчэ чарнейшае, чым неба, бязгучна вырасталі вяршыні хмар, падобныя на шапкі атамных грыбоў, але 100 крат страшнейшыя за іх. Читайте творы Уладзіміра Караткевіча.